Добрый день, паважанае гаспадарства, добрый вечер, дакладней. Гаворыць і паказвае Свабода, з вами пражскі акцэнт, я, Юрый Дракахруст, а таксама мае калегі Сергей Навумчык, Сергей, прывітанне. Добрый вечер. І Віталь Цыганкоў. Віталь, таксама добрый вечер. Добрый вечер. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – вагнеровцы ў Беларусі, напад ці спектакль. Сёння ночью у санатории под Менском были затрыманыя 32 бойцы приватной войсковой компании российской Вагнера. Еще один боец этой компании был затрыманы на поўдні Беларуси. Белорусское телебачение показало все это, так бы мовить, в красках, в колерах, в лицах. Александр Лукашенко сегодня собрал терминовое пасяджэнне Рады бяспекі з этой нагоды. Российское посольство молчит, Кремль молчит, Вагнера организация молчит. На завтра выкликаны в МЗС посол России, а таксама посол Украины. Справа тым, што многие из этих бойцов воевали на Донбассе на боку сепаратыстов. Дзяржсакратар Рады бяспекі Андрей Раўкоў, былы міністр обороны, сёння заявіў, што ані ФСБ, ані ГРУ расійская, ані какие іншыя спецслужбы расійскія нічога не паведамлялі беларускаму боку про тое, што гэтыя людзі можа падарожнічаюць, можа куды-нибудь далей з Беларусі едуць. Вот. Ён сказаў, што мы про это нічога не ведаем. Так вот, что, на ваш погляд, означае з'яўленне гэтых людзей, іх затрыманне? Дарэчы, не зразумела за што. Зброі, прынамсі, про это не было паведамлена. Сказано, што ў іх было 3 вялікія валізкі, але то, што они былі затрыманыя са зброяй, не было сказано. Так что вот им инкриминуется. Виталь, мы с вами вот перед панорамой, якую мы с вами поглядели зараз, выказали такое меркаванне, ну, магчыма, будзе абвешчана, что они приехали на запрашэнне Тихановской. Такого обвешчана не было. Так что вот это все означает, Виталь, на ваш погляд? Ну, по-перше, еще не вечер, и адразу в наш вечеровый час, могу сказать, еще не вечер, с пункту гледжання палітычнага, адразу нагадаю нашим гледачам, что завтра у чацвер будзе, як ужо аб'яўлена, паседжанне цэнтру Баркаму, і туды запрошаны усе кандыдаты ў прэзідэнты. Гэта афіцыйна пацверджана некаторымі кандыдатамі і афіцыйна пацверджана самім цэнтру Баркамам. Што там будзе, мы натуральна не ведаем, але раскід, скажем, самых арыгінальных прагнозаў можна уявіць. Я думаю, што сапраўды можна, ну, скажем, меркаваць наступны варыянт. Альбо будзе адбывацца зніццё Тихановскай за нейкай прычыны, дзе, напрыклад, калі не рэгістравалі Бабарыку, Ермошына проста зачытывае нейкі тэкст ад уладных структур, тады яна чытала тэкст ад камітэту народного, ад камітэта дзяржаўнага контроля про тое, што Бабарыка злачынніцы ўзначальваў злачынную групоўку, хаця все гэта не даказана, і няма ніякіх ні суду не было, і няма ніякіх даставерных доказаў. Ну, что-нибудь такое она зачитая про Тихановскую, и ее сдымут с выборов. Другой вариант, что просто кандидатам скажут, что такая напруженная обстановка в Украине, мы ледь не под, скажем, ворожим агрессором, ледь не под войной, тому просьба ці патрабаванне до всех кандидатов спыніць свае мітынгі, спыніць свае сустрэчы з выбаршчыкамі. Гэта адзін з двух варыянтаў, які мне падаецца дастаткова верагодным, што адбудзецца заўтра. Ну і гэта як адказ на пытанне, для чаго спатрэбілася уладзе гэта гісторыя з вагнераўцамі. Я, канешне, з усіх, так сказать, версій есть некалькі дастаткова анекдотычных. Я думаю, нават на іх спыняцца не трэба. Вот мне здаецца дастаткова анекдотычнай менавіта гэта версія, што яны сапраўды прыехалі рабіць тут каляровую нейкую рэвалюцыю. Анекдотычная па некалькіх прычынах. Па-першае, ну, все-таки этой вагнераўцы маюць непасрэднае далучэнне да расійскіх структур сілавых,
і выконваюць менавіта, як сцвярджаецца многімі за час іхняго дзеяння, выконваюць не нейкія прыватныя задачы, а выконваюць задачы, звязаныя з інтарэсамі расійскай дзяржавы, а расійская дзяржава ні ў якім ступені не хоча праводзіць Беларусі каляровую рэвалюцыю. Путін што заўгодна можна яго падазрываць, але толькі не ў любові да каляровых рэвалюцый. Ён можа аслабляць Лукашэнку, ён можа, скажем, спрабаваць неяк Лукашэнку чапляць, там аслабляць яго пазіцыі, але нават можа быць нават скінуць яго, но только не вынікам народнай каляровай рэвалюцыі. Гэта то, чаго Путін ненавідзіць і баіцца больш за ўсё. Ну і сама вся эта абстаноўка, што рэвалюцыянеры там ці, скажем, як бы их еще назвать, террористы потенциальные, приехали, сдали свои паспорты у пункт приема этого, прыёмны пункт гэтага санаторыя, дзе пашпарты прымаюцца, і спакойна там жылі, хадзілі на абеды і не хаваліся. Так скажем, напэўна, тэрарысты альбо рэвалюцыянеры не паступаюць. Так што я думаю, вот гэтую версію, на якой настойвае, ці якую хочуць прадставіць беларускаму грамадству беларускае кіраўніцтва, я думаю, як сур'ёзную варта не разглядаць. Бачите, ситуация настолько серьезная, что нават картинка нашего коллеги Виталия Цыганкова зникла. Но тем не меньше мы слухали. Гук был чуваць, да? Да, это галоўнае. Сергей, а як вы мяркуеце? Сапраўды, я гляжу по реакции, скажем, Фейсбуку беларускага. Это, в принципе, рогат. Море смеху, да, Лукашенко такое зладзіў. А вот чаму не? Я подумал, ведаеце, атрымалі бы мы такую информацию, я не ведаю, з Украины, з Казахстана, нават з Туркменистана ці Узбекистана, все бы пригадывали тихих расейцев, так сказать, которые ездили в Солсбери. Может, это Солсбери 2? Мы так все больше как бы бачим в этом какую-то гульню Лукашенки. А раптам, до речи, калі было Солсбери, как мы с вами памятаем, все тоже казали, да на что это Путину, ему не трэба. А как-то выяснилось, что магчыма и было на что, магчыма и это было на что. Как-то так спрацавали, магчыма, что-то не состыковалось, магчыма, у них была какой-то дах в Беларуси, не абавязкова афіцыйны, дах прахудзіўся. Нет, такое немагчыма. Юрий, я абсолютно долучил бы свой голос до того, как вы сказали, рогату у Фейсбуку с этой ситуации. Сапраўды, можно посмеяться, потому что просто на нашей памяти, что на нашей памяти, и Белый легион, и фрау А, якая написала, так сказать, про некую спробу там перевороту, и некий джип, який спробував з України прорватися на білоруську територію, і маса всього. Зрешти, 26 років тому Льознінський стрел, нібито стрел у кандидата тоді у президенти Олександра Лукашенка. І коли це все взяти разом, то тут просто, справді, це вельми подобно на який такий танний фарс, більше ні на що інше. Але, коли поглядіти на це з іншого боку, коли пригадати Крим, як починався Крим, там так само было некоторым вельми смешно. Коли мы пригадаем, например, як брали некоторые города на усходе Украины, а я совсем недавно прочитал, магчыма, я это читал ранее или забылся, что, скажем, некоторые вельми великие города брали просто по 20, по 30 человек. И они захопливали там будинок СБУ, те администрации, и далее уже там праз день-два ишло подмацаванне. Тому, коли так думаешь, а при этом Кремль, пригадаем, Путин заявлял, их там нет, а форму можно набыть в любом магазине, их там нет. Правда, потом праз пару годов Путин все-таки признал, что так, это там войсковцы, и в принципе всему миру ведомо, что там регулярные российские войски, хотя Кремль это цалком адмаўляе. Яны апублікавалі кнігу, зараз просто вылетело з головы прозвище кореспондента «Комсомольской правды» про Крым. Я її прочитав з великою цікавістю, там просто як по нотах розписано, як Москва, як ГРУ, як, так сказать, ФСБ туди ввозили войски, спецподразделения и захоплювали. Так вот, скажем, коли б
уявіць сабе, я вот просто зараз нічога не сцвярджаю, я просто прапаную уявіць. Тое, што Пуцін хоча аслабіць Лукашэнку, для мяне абсалютна ясна. Ён бы не хацеў яго здаваць, але аслабіць максімальна і зрабіць нешта такое, чтоб цалкам адарвала яго ад захаду. Ну, скажем, 210 год толькі ў квадраце, у кубе, так сказать, у геометрычнай прагрэсіі. Магчыма, з крывёй. Вот тады, сапраўды, усе сувязі афіцыйнага Менску з захадам будуць абрубленыя. І нікуды не дзецца Александр Рыгорушак падпісваць там гэтую апошнюю злачасную, так сказать, ракавую карту аб ужо фактычна поўнай анексіі Беларусі. І вот калі б сабе уявіць такое, ці наадварот, што он бы хацеў, так сказать, яго прыбраць ці кагосьці там другого паставіць, але нават калі першы уявіць, то ну што, он бы пасылаў там танкавыя карпусы, ён бы пасылаў бы десантуру. Одну секунду, Сергей. Маё пытанне, так я правильно вас зразумеў, што гэтыя людзі маглі, зразумела, маглі, мы тут не ведаем, приехаць для того, каб, грубо кажучы, скінуць Лукашэнку? Дапамагаць скінуць Лукашэнку? Я не сцвярджаю, не, я не сцвярджаю, што хацелі, так сказать, там скінуць Лукашэнку, але тое, што у Крамля да Беларусі хто б не быў бы на чале яе, нават Лукашенко, вот нават Лукашенко, недобрыя намеры, і от персанальна асабіста я, нічога добрага ад Москвы і ад людзей, якія афіляваныя, так сказаць, ну, ці з Міністэрствам абароны, ці там з ФСБ, ці з Крамлём, а Вагнера мы ведаем, што это за групоўка, нічога добрага ад іх я не чакаю. Справа ў тым, што вот тут, як сёння, між іншым, ты прыгадаў, вот, Юр, прыгадалі вы Фейсбук, у Фейсбуку вельмі часто спасылаліся на великага, сапраўды, расійскага пісьменніка Толстога, на яго казку, дзе там хлопчык крычаў «Волкі, волкі, ваўкі, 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 ваўкі», а калі прыйшлі сапраўдныя ваўкі, дык ніхто хлопчыку не паверыў, здаецца, там у казцы у канцы ваўкі гэтага хлопчыка і з'елі. Вот Лукашенко, мне здаецца, ці цяпер апынуўся, ці можа апынуцца у той сітуацыі, што яму ўжо сапраўды ніхто не верыць. Вот калі сапраўды гэта група, якая хоча, так сказать, штосьці ўзяць, там дэстабілізаваць, як яны кажуць, гэтак далей, то вот просто, ну, 97, не знаю, 90% просто ў гэта не вераць. Але насамрэч гэта будзе, можа быць, сапраўды вельмі сур'ёзна. Виталь, ну а как вы ставитесь вот до такой версии? Ну, то, что Сергей кажа, что мало чего можно чакать добрага от Вагнера, да, от Путина, але, ну, в дадзеным выпадку вот все-таки какое-то тлумачение есть. Хай они вельми кепские, они страшные, они, от них только зло. Але в дадзеным выпадку какое зло конкретно, вот на ваш погляд, яны могли, так сказать, принести? Ну, я б хацеў сапраўды падзяліць тут агульныя развагі Сергея пра геапалітыку і адносіны, скажем, імперскай Расіі да Беларусі, в якіх шмат чаго аб'ектыўнага правільнага, з якім не паспрачаешся, і канкрэтны гэты выпадак, які, ну, все-таки не зусім ваходзіць вот у гэтую агульную схему, паколькі, ну, сапраўды все-таки столькі всего тут недарэчнага. Ну, вот наш рекомендую нашим гледачам паглядзець репортаж, почитать на нашем сайте. Олег Груздзілович подъехал до гэтага санатория, записал людей, якія там працуюць, якія хоть нешта бачили падчас гэтай затрымання аперацыі. Ну, іх некаторых гэтых людзей, супрацоўнікаў санаторыя, запросили як понятых, и там показываліся, ну, билеты, которые гэтыя люди затрыманыя мелі ўжо да Турцыі, авиабилеты до Турцыі, ну, літаральна на наступны дзень, на заўтра там былі. Вось, і ну, калі люди, ну, хочуць нешта нехорошее задумваць, ну, самое, что они могли бы неразумно рабіць, это открыто приехать в некое публичное место, но в таких выпадках по неких конспиративных там кватэрах, которые, як мы можем меркаваць, у расійскай, у Москвы дастаткова шмат, у Беларусі з улікам яе ўплыву павінна быць нейкіх таких схронаў. Виталий, я вас перепыню. Ведаеце, там могло быть такое. У них была крыша, у них был дах. У них были какие-то, скажем, офицеры в КДБ, которые их крышевали, с якими все было сгоднено. Они спокойно были, так сказать, они ведали, что им все гарантовано. А какие-то другие офицеры, может быть, постарше, а может и не постарше, просто из другого отдела. Зрабілі выгляд, что они, а мы ничего не ведаем, а мы это какие-то вороги приехали. Так не могло быть? Ну, зноў-таки, тэарэтычна, напэўна,
Магло быць, практычна не. Ну, людзі, нават калі маюць нейкі дах, ну, не могуць быць настолькі упэўненымі ў гэтым даху, каб настолькі спакойна себя паводзіць на тэрыторыі все-таки іншай краіны, абсалютна не чакаючы нічога. Все-таки мы, напэўна, на гэтым дарма так уж зациклились на гэтым. Я думаю, все-таки... Юра, секунду, Виталий, можно задам тебе одно питание? Давай. Я кажу, побуду адвокатом дьявола. Ну, мы все памятаем эту историю Солсбери, так? Калі раскрылі гэтых двух хлопцаў, якія не хлопцы, а там полковники, подполковники, герои не Советского Союза, герои России ободва, с добрыми заробками. Я думаю, что там ніяк не драбязілася, так сказать, ФСБ, ці хто там служба знешняй разведкі, і яны поселіліся у адным нумары і рабілі такія правалы просто, что, ну, не знаю, Максим Максимович Исаев с 17 мгновений весны бы просто выслал бы, а на Лубянцы бы поставили до стенки. Тому вот то, что, скажем, мы показали пашпарты, а мы упомянули, что это их пашпарты. То, что показали билеты в Туреччину, да я вам завтра раздрукую билеты в Занзибар. Это, мне здаецца, вот как раз-таки не аргумент. Это не аргумент. Добра, я прыведу яшчэ один аргумент. Александр Лукашенко 24 ліпеня, выступаючы, ну, в одной из частак АМАПу, мы уже заблытались, паколькі он кожны амаль другі дзень выступае перед нейкімі военными. И он как раз сказал гэтую свою фразу, что вось яны рыхтуюць зараз у нас тут правокации с дапамогай розных ЧВК. Гэта он кажа 24 днём, а 24 вечером, як паведамляецца в официальных паведамленнях, гэтая группа приезжае межы Беларусі и поселяется спочатку в Минску, як сказала нам БТ, у гостиницы ИББ. Это заходняя, так сказать, гостиница, где часто всякие семинары проходят. И они спочатку в Минску просто. И после того, як сказал Лукашенко, и они на наступный же день приехали. Ясно, что он про это ведал. Виталь, абсолютно, дорогий Виталь, я с тобой абсолютно сгодны, что Александр Григорьевич володает даром прадбачення. Пригадай, калі взяли Тихановского, и он за 5 гадзін до гэтага сказал, як это все будет. Все это просто. Ему КДБ поклало, так сказать, я не веду, кто там его кладе на стол, что вот будет такая провокация, на Тихановского возьмем, а он, так сказать, вот просто это, ну, выдав в свой час, Хрущев выдавал там лезли формулы ядерных ракет, так сказать, ну, по доброте душевной, по простоте натуры. И вот тут могло быть, так сказать, то же самое. Ясно, что их могли вести, эту группу, ну, поклали ему информацию, а он, так сказать, проговорился. Как бы это сделали какие-нибудь Равков, за его уже содрали погоны. Ну, а с Лукашенко никто ничего не сделает. Ну так давайте сконцентруемся на выніках, ну, наступствах, які може нести вся эта история. И вот я хочу, до речі, один з вынікаў, як это все адгукнецца, скажем так, як кажуть, з нашими заходнімі партнерами, бо і з українськими, до речі. До речі, былий міністр замежных справаў Украины Павло Климкин уже сказал, что ну так хай Беларусь нам выдаст. Они у нас воевали, злочинство творили. Вот. А на Заходе, ну это вписывается в контекст. Россия вмешивается в внутренние справы, в выборы в Злучених Штатах, во Франции. Вот зовсім недавно вышел на минулом тыдні в Британии доклад про то, как Россия вмешивалась в референдум 2014 года. И тут таки Александр Егорович на блакитном воку, вот, видите, у нас вмешиваются, глядите, вот бойцы приехали, такие амбалы, так сказать. Вот. И это как бы ну, вот вписывается в контексте. Может быть, Заходу это можно, так сказать, продать. Ну да, ну бачите, это ж ЧВК, тая самая ЧВК. Сегодня Либия выказала, значит, свое там обурение тем, что вагнеровцы там воюют и что они там дестабилизуют национальную безпеку Либии. Ну вот Беларуси так само, так сказать, а чему нет? Я думаю, Віталь, гэты, вось, скажем, яны ўжо, ну, пасля пэўнай геапалітычнай, скажем, карэкціроўкі, альбо нават, можна сказаць, павароту, пасля Крыму, пасля 2014 года, калі пачалася лібералізацыя, так званая, адносная, но, ў усялякім разе,
конкретная нормализация адносінаў з захадам з 14-15 года яна ідзе, то вот гэтую схему яны выкарыстоўваюць даволі даўно, каб патлумачыць свае рэзкія дзеянні на внутреннем, скажем, внутренней палітыцы. Мы самы яркі прыклад гэта памятаем 17 год 25 сакавіка, калі фактычна у Менск былі сцягнуты бронетранспарцёры, ездзілі, там военная тэхніка, хіба што не танкі, але іншыя военная тэхніка па вуліцах Менска, каб не дазволіць сабрацца людзям, іх рассекалі, каб яны не сабрались. Але пра што я? Пра то, што якраз тады и формально, и неформально на ушко заходним дипломатам наше Министерство замежных справ на челе с нашим великим либералом Макеем как раз тлумачило, что все мы это робим, как оборонить батьківщину от России. Бо гэта вось там Северинец и Статкевич, вот российские наймиты хочуть зараз, так сказать, подорвать нашу уладу, каб вось Россия сюды пришла. І гэта был 17-й год, справа патрыотаў, яны таксама нейкім чынам тлумачылі это вмешательством России. І гэта вот такая схема, якая уже не ведаю, ці она продаецца на захад. Тую ж схему они зараз, напэўна, подключили для тлумачэння падчас гэтых выбораў, что все альтернативные кандидаты ставленники России, а мы обороняем незалежность и мы обороняем свой суверенитет, каб Россия не пришла. Але як бы не ставіцца до гэтай схемы, то можно признать, что она выкарыстоўваецца выключна для внутренних репрессий, выключна для подавления усілякай внутренней активности, каб тлумачыць гэта все рукой Москвы. Сергей, а як вы лічыце? Бо, ну, вот тое, што Віталь прыгадаў, там, конечно, можно при жаданні ляпіць Северынца і Статкевича агентаў Москвы. Там яшчэ можно какие-то байки рассказывать. Но то, что вагнеровцы, это серьезные ребята. И они с Кремлем полную связь мают. И это правда. Вот. И тем больше уже подтверждено, вот я почитал на Фейсбуку, Захар Прилепин, ведомый российский письменник и, так сказать, ветеран боев на Донбассе, он признал нескольких хлопцев из этих вот. Они у него служили разом с ним, под его кированием. Так что это сапраўдныя вагнеровцы. И это, вот я сказал, вот реакция Либии, вот реакция іншых краін на, так сказать, художество вагнеровцев. Ну и вот контекст Британии тыдзень тому говорили про ўмяшанне. Ваш прогноз, як адреагуюць заходнее посольство, заходние столицы на вот такой визит, так сказать, гостей. Они еще их не назовешь, так сказать, зелеными человечками в полном сенсе, але такие с прозеленью. Ну, калі заходние политики поверили мифам, что нібыта Северынец и Статкевич, что, кстати, это российские агенты, то доводится констатовать, как не уживать больше моцные выразы, что эти политики были попросту наивные. Это раз. Другое, вот то, что зараз адбылося, я хочу сказать, нават при самой такой, ну, мягкой версии, скажем, ну, про лукашенковской версии, что гэта, так сказать, дестабилизация, ці наадварот, просто там вагнеровцы, як зараз вот Москва сцвярджае, многие, сапраўды, телеграм-каналах так пишут, просто приехали адпачываць, нават при гэтым гэта глобальный провал беларускіх спецслужбаў і найперш Лукашэнкі, бо ён зрабіў гэтую ситуацию, потому что тут у Беларусі знятыя абсолютно все межы з Россией, 24 гады гэта просто проходны двор, кто хочет, то ездить, тут дзейнічаюць военизованные моладзевые отрады пророссийские, но я не буду працягваць, все это свядома. Наконт того, ці прадасць афіцыйны Менск зараз захаду вось гэтую легенду про дестабилизацию ситуацию в Беларуси, я думаю, что политики на Заходе карыстаюцца не только тем, что им кажуць беларускія дыпламаты, але и своей выведкой, але и материалами своей выведки, разведки. Таму зрабіць гэта будзе вельмі цяжка, а датычна, калі мы ўпісваем гэту сітуацыю ў выбарах, ну што ж, вот гэтыя людзі, якія там, гэтыя вагнеровцы, яны ж не схапілі Ермошыну, яны не прымусілі яе там пісаць нейкія, так сказаць, у адзін ці ў другі бок, значит, лічбы там за Лукашэнку ці супраць Лукашэнкі. Гэта тут навряд ці удастся, так сказать, звязаць. Адзінае, што вот я, ну, хочу выказать таки прогноз, и хочу, чтобы он не сбылся, что вот, ну, мне так подается, я могу помыляться. Я так думаю, что я вот просто не выключаю,
што Лукашенко на падставе ўсяго гэтага паспрабуе мінімальна скасаваць мітынг Ціхановскай у Менску заўтра, максімальна магчыма перанесці выбары праз увядзенне надзвычайнага становішча, бо вось пра што мы все сёння ўтрох забылі, калі абмяркоўвалі гэту сітуацыю, што там же заявілі, што 32 спаймалі, а ўсяго 200, да? 200, значыць 168 недзе гуляюць па балотах, азёрах, лесах, там, я не ведаю, па кварталах нашай роднай Беларусі, іх пакуль не спаймалі. А паколькі іх не спаймалі, ну якія ж могуць быць, так сказаць, выбары ў такой сітуацыі. Таму тут сапраўды версіі могуць быць самыя розныя. Але я падкрэсліваю, што абсалютная віна за такую сітуацыю безумоўна кладзецца на тым, хто адказвае, хто ўзяў на сябе адказнасць ўжо 26 гадоў за становішча Беларусі. Я таксама, калі мы кажам пра прагнозы, то хацеў бы сказаць гэтыя важныя рэчы, трошкі мы адхіліліся, можа быць, ад вот гэтай ацэнкі, што ўсё-такі гэтый весь інцыдэнт, гісторыю, безумоўна, ўлада выкарыстае для далейшага уціску у палітычнай сітуацыі, у канкрэтна выбарчай сітуацыі. Я не падзяляў бы, што навошта яму адмяняць выбары і ўсё нейкім чынам пачынаць заново мучыцца. Просто, мне здаецца, прасцей сапраўды альбо весці такое элементы надзвычайнага становішча, забараніць мітынгі, ну, альбо зняць Ціхановскую тым, каму падаецца, што это неверагодна, ну, неверагодна было і нерэгістрацыя Бабарыкі. І калі ўжо столько грехов падчас этой кампаніі, то яшчэ зняць Ціхановскую, яму яшчэ адзін грэх ужо не пераважыць все астатнія. Ну, а в цэлым, калі казаць яшчэ больш стратэгічна, вось гэта сітуацыя, калі паўсюль ворагі, раней былі толькі на захадзе, а зараз аказваецца, што і там не сябры, вот, тамбовскія ваўкі там, аказваецца, а не сябры на ўсходзе, то гэта якраз ідэальная сітуацыя для такой абложанай крэпасці, для далейшага ператварэння рэжыму, то, што мы назіраем апошнія паўгады, калі на самыя ключавыя пасады прызначаюцца выхадцы з КДБ, ад кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта да прэм'ер-міністра. І гэта все сведчыць пра то, што рэжым ператвараецца з такога звычайна аўтарытарнага, больш такі ваенна-аўтарытарны, мілітарыска-аўтарытарны. Я яшчэ дадам адзін аспект, які, в прынцыпе, можна лічыць знешне палітычным, што цяпер сённяшняга дня ў гэтай сітуацыі існаванне так званай беларуска-расійскай саюзнай дзяржавы, просто яна і так была ў нечым фармальна, а зараз это просто нейкі фарс, это просто нонсенс. Нармальны лідар краіны, так сказаць, просто пасля гэтага разарваў бы, просто скасаваў бы, парваў бы гэтае пагадненне і выкінуў бы яго ў сметнік. Добра, дзякуй вялікі, Сергей, дзякуй, Віталь. Я нагадаю, што з вами былі Сергей Навумчык, Віталь Цыганкоў і я, Юры Дракахруст. Глядзіце на нашым канале за асвятленнем далейшага развіцця падзеяў. До пабачэння. Всяго добрага. І чытайце сайт Свабода.орг.